Хайді, дзяўчынка Альпаў. Вітер свіжа, а чому? Так здалеку чую гук його, ну а в облички чому? Бо чекають з позірку майгу. Ах, розкажи мені, дядуля, ах, розкажи мені, дядуля, розкажи це мені кідрики і хвики гор. Стаять на сваіх нагах. Добрый день, Клара. Добрый день, Хайди. Сёння ты пачнеш практыкавацца. Так. Цудоўнае надвор'е. Што з табой? Цікава. Бабуля ўжо таксама прачнулася. А, вось што, ты думаеш пра бабулю? Клара, Бабуля чакае, калі я пачну хадзіць. Таму не вяртаецца ў Германію. ты зноў перажываеш? Усё будзе добра, ты навучыся хадзіць. Чаго ты, Клара? Калі бабуля ад'язджала, ты была такая рашучая. Так. Я зраблю ўсё, што змагу. Правільна, а? Давай ты ўстанеш з ложку, вось дзядуля здзівіцца. Га? Давай. Не, не рукамі, спрабуй перасунуцца нагамі. Так, разумею, але... Не бойся. Вось так трэба рухацца. Вось, і зусім не страшна. Так. Цяпер паспрабуй імі паварушыць. Ступні дакрануліся падлогі, адчула? Так, я адчула. Малайчынка, у цябе атрымаецца. Думаеш? Давай, трымайся за мяне. Так. Клара, ты як? Прабач мне, Клара. Дзядуля, сюды. Недзе баліць? Так, крыху. Клара! Што здарылася? Ну, яна спрабавала ўстаць. Спрабавала ўстаць? Ага. І як? Але мне не хапіла сіл. І так страшна. Ясна. І таму ты ўпала? Я не магу яе трымаць як належыць, але ў цябе атрымаецца. Не, так спяшацца нельга. Цягліцы Кларыных ног нязвыклая для стаяння. Але ты казаў, што Клара зможа стаяць. Хайді, ты угаварыла Клару ўстаць. Так. Пачынаць трэба з рухаў нагамі і толькі потым уставаць. Пакрысе цягліцы прыгадаюць, як трэба рухацца. Ладно, давайте спусцімся. Ну як, табе баліць? Так, трохі.
Ясна. Так лепей, чым калі б ты нічога не адчувала. Будзем працягваць практыкаванні. Трэба рухаць нагамі. Давай я. Хочаш паспрабаваць? Раз, два, раз, два, раз, два. Хайдзі, не трэба так спяшацца. Рухай павольна. Добра. Раз, два, раз, два. Вось так? З часам Клара зможа варушыць нагамі сама. Пазаймайцеся так яшчэ колькі часу. Цікава. Ці праўда, што я змагу ўстаць? Навошта пытаць? Давай практыкавацца. Раз, два, раз, два, раз, два. Хайдзі, спыніся. Не, трэба, каб ты устала як мага хутчэй. Уяві, як узрадуецца бабуля. Раз, два, раз, два, раз, два. Добрый дзень! Добрый дзень, Пітер. Пітер. Ужо пачалі займацца? Так, адвядзі лябёдку да духмянай траўкі. Дамовіліся, да вечара. Добрый дзень, дзядзька. Давяраю іх табе, генерал. Пітер, вечарам даведаешся, ці атрымалася ў Клары ўстаць. Ага, чакаю, поспехаў. Ага, мы пастараемся. Клара, давай працягнем. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Гея, паспрабуй сама прыўзняць ногі. Так, паспрабую. Яшчэ крыху. Я не магу, яны не рухаюцца. Давай працягнем. Раз, два, раз, два, раз, два. Хайдзі, глядзі. Паднялася, нога паднялася. Праўда, варушу нагамі. Ура! Клара, ты сама прыўзняла нагу. Я так рада. Добра, давай практыкавацца. Раз, два, раз, два. Як там Клара ўжо стаіць? Глядзі, яна рухаецца. Такія поспехі, а сёння толькі першы дзень. Хіба не цудоўна? Павер у сябе, Клара. Так, дзядуля. Я вярнуўся! З вяртаннем! Клара, ты ўжо ўстала? Яшчэ не. Я ж толькі пачала. Ясна. Але сёння я змагла паварушыць нагой. Глядзі. Сапраўды, яна паднялася! Як файна, Клара! Дзякуй вам, Пітер, Хайдзі. Успомніла! Ты навучылася варушыць нагамі. Давай напішам пра гэта бабулі. Так, Да пабачэння! Ага. До заўтра! Да пабачэння, Пітер! Прывітанне, бабуля! Сёння Клара ўпершыню здолела сама паварушыць нагой.
Клара рашуча і сур'ёзна практыкавалася дзень за днём. Рухала нагамі, трымалася за апоры. Але ў яе ніяк не атрымлівалася ўстаць. Трымайся. З вяртаннем! Вось і я! Клара, ты ўжо стаіш? Не, але хутка ўжо ўстане. Ясна, трэба пачакаць. А, гэта вашы лісты. Чаго? Ты іх што, на гары атрымаў? Не, забыла даць іх вам раніцай. Лісты ад бабулі, трымай. Хайдзі, я так табе ўдзячна за тое, што дапамагаеш Клары. Тут на курорце Бадрагац я з нецярпеннем чакаю навіны, што Клара устала. Ноччу я сніла, што яна сама трымаецца на нагах. У сне Клара стаяла сама, на досвідку сярод альпійскіх гор. Я ўсклікнула Клара, а потым прачнулася. Бабуля бачыла ў сне, як ты стаіш. Не трэба. Вы ўсе так спадзяецеся, што я ўстану, але што, калі я не змагу? Клара! Ну і што, калі я не навучуся хадзіць, нават лепш, калі я ніколі не навучуся? Усё атрымаецца, Клара! Ты зможаш! Яшчэ крыху і ты... Досыць! Я не хачу больш практыкавацца! Нічога не выйдзе! Я ніколі не ўстану! Усім так трэба, каб я стаяла! Калі не атрымаецца, я буду вінавата! Я хочу вярнуцца ў Франкфурт! Клара, не плач. Ніхто цябе не вінаваціць. Яны проста трохі нецярплівыя. Хайдзі з Пітарам. І бабуля таксама. Мы проста хочам, каб ты ўстала як найхутчэй. Даруй, Клара! Больш не будзем увесь час практыкавацца. Даруй! Я... Нічога страшнага. Дзякуй, дзядуля. Усё добра. Я проста хачу вярнуцца ў Франкфурт. Клара, перад тым, як пачаць практыкавацца, ты не магла нават перасунуцца трошку седзячы. А цяпер можаш. Гэта таму, што ты прыклала шмат намаганняў. Але? Як бы ні старалася, не атрымліваецца так хутка, як на пачатку. Адчуванне, што нічога не змяняецца, колькі б ні практыкавалася. Ці практыкаванні хоць неяк дапамагаюць табе ўстаць? Дзядуля, чаму так адбываецца? Вучыцца новаму заўсёды доўга. Клара, ты ўсё яшчэ хочаш вярнуцца ў Франкфурт? Не, Клара, не думай пра вяртанне. Ты не настолькі баязлівая. Ты хочаш стаяць, і праз гэта магутнае жаданне ты моцна злуешся, калі атрымліваецца не так. Дзядуля!
Паслухай, Клара, у гэтым свеце багата людзей, чые ногі ніколі не здолеюць хадзіць. Але я ўпэўнены, што ў цябе атрымаецца, ты ўстанеш. Няважна, калі ты ўстанеш упершыню. Не думай пра гэта, проста старайся. Ну, набярыся адвагі. Так, дзядуля. Прабачце, што турбую. Я буду старацца. Так, малайчына, Клара. Паглядзі, які сёння цудоўны заход. Клара. Як незвычайна, дядька Альм. Вельмі цікава, што вы тут робіце. Тады паслухайце. Я чуў, вы вырабляеце цудоўнае масла. Так, мы даўно яго вырабляем. У мястэчку яго ў кожным доме падаюць. Міхаэль, прынясі кавалак, пакажам дзядзьку. Нідзе вы не знойдзеце лепшага масла. Так, бачу добрае, і бачу, што паілка для жывёл ледзь трымаецца. Ага, не паспяваю адрамантаваць. Я адрамантую паілку, а вы дасце мне кавалак вашага масла. Як гэта? Тады я пачну. З чаго б гэта ён? Я чуў, што ў дзядзькі ў гасцях нямецкая дзяўчынка з хворымі нагамі. Напэўна, масла для яе. Паверыць цяжка, так змяніўся. Бачу гвоздзікі і чабор. Яшчэ знізу быў чуваць іх пах. Я вярнуўся! Трымайце, гэта вам! Вы не можаце падняцца да Пашы, таму я... Дзякуй, Пітер. Дзякуй. Як поспехі сёння, Клара? Яна амаль устала. Праўда, Клара? Так, але трэба яшчэ практыкавацца. Упэўнены, ты хутка ўстанеш. Што там такое? Хадзім паглядзім. Гэй. О, генерал, забяры статак. Гэта не я іх прывёў, яны прыйшлі без запрашэння. Ведаю і спадзяюся на цябе. Гэй, прэч адсюль, за мной у вёску! Што здарылася, дзядуля? Ты там нешта хаваеш? Па праўдзе, я назбіраў трохі травы, якая вельмі падабаецца козам. Вось як, для лябёдкі, так? Вядома, каб яно давала якаснае малако. Дзядуля. Гэй, адсунься, турак, хадзім! Не магу іх адцягнуць. Табе бракуе сілы, паклічым Йозефа. Йозеф! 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 О, выдатна! Ну, хайдзі, Клара, да заўтра! Пачакайце! Да пабачэння, Пітер! Ну, цяпер чакайце заўтрашняга малака.
Дякуй, дядуля. Ви столькі для мяне робіце? Ха-ха-ха, лепш дзякуй лябёдцы. Дядуля. Что ты пишешь? Дай поглядеть. Не гляди, не. Ведаеш, дарагая бабуля, дядуля так шмат робіць для мяне, што і я гатовая працаваць з усіх сіл. Не, стой, не читай, Хайді, нельга. Не адбярэш? Верні, я покажу табе, калі дапішу. Добра. Лето ішло плаўна, і ўсё навокал яшчэ больш зелянела. Клара ўжо ўпэўнена стаяла, трымаючыся за апору. Але ёй страшна зрабіць самастойны крок. Клара пакуль не можа стаяць без апоры. Давай, Клара. Так. Расслаб рукі і плечы, а потым адпусці. Пакуль так чапляюся, не зможаш стаяць. Я ведаю, але... Атрымалася! Клара! Ай, я звіхнула руку, давай скончым на сёння. Моцна баліць? Нічога страшнага. Давай яшчэ. Ну, Клара, не хачу. Дядуля казаў практыкавацца павольна. Мои ноги бескорыстныя. Ты ж бачыш, Хайді, я не змагу устаць хутка. Ты дурніца! Боязливица! Ты не праз ноги не можешь стоять! Твои ноги здоровые! Ты просто капрызная, слабачка, боязливица! Чаму ты просто не устанешь? Тебе что, лепей так ніколі и не уставать? Боязливица, бачить тебе не хочу! Ведать тебе не хочу! Хайді! Хайді! Клара! Хайді! Я стою! Клара! Ты стоишь! Хайді! Клара! Клара! Хайді! Гэта цудоўна! Так, я так рада! Дякуй, Хайді! Клара! Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Валерыю Мяцельскаму, Мацею Маланцыяліне Ваяйковым, сям'і Анфімовых, Яўгену Барановскаму, Паўлы Кацярыне Хівукам, Сергею Еніну, Сергею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку. Як дзіця мальгавачка бяжыць, пара казалянятак жвава скача ўслед. Над галовамі сонца свае промні лье. Калі раптам пачуеш малых ножак тупаць, што блізіцца, адсунься і сачы. Цябе мальгавачка бяжыць. Ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла.